Рушим на центральную площу вёски Стойлы. Да, так Зараз що, мы вам розповідім, що там у нас було. ну, На самой справе цікава історія. Йдемо по такой дороге, де на самой справе ми бачили уже лосей, оленей. Ось, ось наш сусід. ось наш сусід. Привітання! 3 тижні тому тут немагчыма было увогуле пройти. Все было у снезе. Було вельми пригожа. А зараз весна. Мене звуть Лариса Бицько, і я з'являюся адзіным афіцыйна зарэгістраваным жыхаром вось гэтай вёскі Стойлы, у якую вы да нас прыехалі. Мы тут стаім каля нашай карты, якой мы таксама вельмі ганарымся, што мы яе зладзілі. Это было 2014 год. Карычневыя хаты – гэта хаты, которые ёсць, а блакітныя хаты, якіх няма, якія засталіся толькі ў людской памяці. І вось мы іх размясцілі і падпісалі мянушкамі. Раней на вёсках ніколі не казалі там. В этом доме вот Мария Петровна жила. Казали, жила Манечкина, альбо там портниха, альбо ще як-небудь там кравчиха. Так что вот так вот. Каб зрабіць карту, мы ездили по навакольных вёсках и распытывали у жыхароў, которые тут жили. Напрыклад, жанчына там вышла замуж у суседнюю вёску, бо вядома, тут у каго было распытаць? Толькі у Тарасюка. А Тарасюк усё не мог згадаць дакладна, поэтому прыходзілася шмат ездзіць. Вось. А тут размясцілі фотаздымкі, такія найбольш яркія, таму што мы ўсяго сабралі 300 фотаздымкаў. І гэтыя фотаздымкі, яны, разумееце, могуць стаць альбомам цэлым. Мы іх маем, тому што яны сасканаваныя. А тут мы хацелі паказаць, як выглядалі людзі, якія жылі в Стойлах, як яны былі апрануты, чым яны займаліся, як яны працавалі, як яны адпачывалі пасля працы, як выглядалі іхнія твары, ці былі яны сумныя, ці вясёлыя. Вось. І таксама напісалі, чым людзі займаліся, таму што, вядома, знаходзячыся ў пушчы, асноўны занятак людзей быў гэта рыбалоўніцтва, збіральніцтва, пчалярства, охота, безумоўна. І, ну, конечно, займаліся людзі на зямлі, потому что без гэтага ніяк, але землі тут былі неурадлівыя, поэтому затое была пушча, і гэта, ну, вельмі важна. Ось я рассказал про этот крыж, який мы усталявали 8 мая 2014 года. Зрабіў яго рэшчык вельмі такі наш знакаміты, наш сябра Владимир Чыквін. На гэтым крыжу можна убачыць самого Тарасюка, яго хатку і вёску. Ён адзін, да. Ну, то есть філасофія такая. Ну, і фаміліі ўсіх людзей, якія тут жылі. Іх толькі было 12. Каб было 40, дык крыжа б не хапіла. Так напісалі ўсіх жыхароў, ну, у памяць пра жыхароў гэтай вёскі. Он был шоумен, вот такие вот, надо таким родиться, его не сделаешь. Калі Он когда ласка, видел, ласка. коли бачил человека, и он оживал, он встрепенется, все, он уже другой, он молодел на 20 годов, его было уже не остановить. Рассказывал так, что у меня щеки болели. Я говорю: Николай Васильевич, хопить. Нет, я тебе еще раз скажу, хопить я уже больше не могу. Ось, такий Тарасюк был. Я мару, каб гэта вуліца называлась вуліцай Міколы Тарасюка. Ну, было бы класна, правда? Она брестская, по-моему? Не, яна не мае назвы, Саша. Вуліца не мае назвы. Просто дамы. Нумар дома такі, нумар такі.
калі памёр Тарасюк, і я думала, як пра яго распавядаць. І вось гэты спектакль «Прытулак памяці», ён мне прысніўся. Мне прыснілася, што ягоны драўляны люд – гэта наша беларуская батлейка. То есть, ну, ведаеце, што такое батлейка, і вось гэты яго люд – гэта батлейка, якая можна памясціць у гэтую скрыню і распавесці. І мне вось нарадзілася ідэя, што трэба гэта зрабіць такі спектакль, і што яго дэманстраваць трэба абавязкова вось у той клуні, которая нам дасталася тут ад гаспадароў, што гэта вельмі такая будзе атмасфера, яна будзе адразу людзей акунаць у атмасферу сваёй маладосці, свайго юнацтва, увогуле сельскага жыцця. І так пачалося, але нам сказалі, што вы не зробіце спектакль пра Тарасюка, то есть вы не зробіце нейкую інтэрпрэтацыю батлейкі, калі вы не зробіце, пакуль вы не зробіце царя Ірада. І вот мы пачалі рабіць класічную батлейку, сталі гуляць у гэтыя лялькі і вось захапіліся гэтым. У царскім пурпуры ніхто не пярэчыць царскай натуры. А паклікаць за мяне ваяко, вернага служаку. Я там не бог весь яка актрыса, але мне вельмі падабаецца гуляць у лялькі. Мне вельмі падабаецца, што маі лялькі, которых я трымаю ў руках, што яны жывыя, што гэта некае новае жыццё. І у мяне ўсё нараджаюцца ідэі, што я хочу сказаць свету праз ляльку. Што я лічу, што вот, што нам дапамагае, так это тое, што шмат людзей нам гатовыя дапамагчы. Цікавых людзей, мудрых людзей, таленавітых людзей. Вось одну эту батлейку «Царь Ирод», которую мы рабілі, удзельнічала 5 народных майстроў Рэспублікі Беларусь. Гэта натхняе, это ты адчуваеш, што ты штосьці такое робіш, ну, не пустое, не нікчэмнае, а штосьці тое, што ну, павінна застацца, павінна штосьці такое у людзях зрабіць какие-то добрыя думкі, як мінімум. Потому что все, что здесь зроблено, это не то, что вот только нашими руками, але зроблено руками шмат яких добрых людей. Однодумцев. На самой справе мы не имели такую мэту адрадзіць вёску. Не адрадзіць, але зрабіць ось такую кропку, дзе людзі маглі подумать про свои карані, послухать песни, поглядеть майстров. У 12-м годзе купілі дом, у 14-м адкрылі сядзібу, у 16-м пабудавалі вот гэты дом, вот это памяшканне. Нават за такі кароткі перыяд вёска вельмі змянілася, нават знешне. Я ж сёння распавядала, што бабулькі казалі: «О, дивись, що робиться, то все ж було в бур'янове, то на тобі». Поэтому, ну, это мог бы быть, я уже повторюся, вельмі файны турыстычны такі аб'ект. Ну, над гэтым трэба вельмі працаваць. І працаваць перш за ўсё з мясцовай супольнасцю, з выхадцамі, которые маюць тут хаты.